Ён прачнуўся ад нечых галасоў, якія раздаваліся паводдаль за елкамі. «Каб вас трасца!» – прашаптаў ён. Яна адкрыла вочы. Ён зрабіў ёй знак рукой памаўчаць. Галасы размаўлялі недзе зусім побач, у гушчары, на ўскрайку. «На Полацк ісці трэба, у манастыры схавацца. Там пакойна ніхто не знойдзе, я правяду». Горача ўпэўніў знаёмы голас, высакаваты, як удзяка, срываючыся на казіліны фальцет. «Ідзі ты сам у свой манастыр!» Незадаволена адказвалі яму. «Што я там забыла?» «Матушцы паклонішся, яна цябе прыме, скажаш ёй». Тут голас стаў шаптаць штосьці хутка, горача, і так ціха, што было амаль нічога не разабраць. «Старыя знаёмыя!» Вымовіў Міхась, падабраўшыся. «Пугнуць іх ці не?» Задумаўся. Яна паклала руку яму на плячо. «Можа, яны яшчэ што скажуць. Пачакаем, маё сонейка, паслухаем». Яны ўтульна ўладкаваліся ля дубу. Высокая трава суцэльна захінала іх. Яе шорох скрадваў неасцярожныя гукі. Парачка ля палянцы між тым пачала спрачацца, а потым і сварыцца. «Што мне твой манастыр? Я патомная жрыца, я багам загадваю. Нябёсы зямлю і ваду адкрываю. Мне ўсе чэрці ў акрузе падпарадкоўваюцца. І тыя, што ў полі, і што ў багні, і дамавыя, і лесуны. Я для ўсіх замовы ведаю, слова знаю. І што я буду ў тым манастыры? Маліцца ды галавой аб пол стукаць? Навошта?» «А навошта табе гэтыя чэрці?» Раптам запытаў высакаваты мужчынскі голас. «Ну, пахілішся ты ім, ці яны табе, паклікаеш, яны прыйдуць. І што? Што з таго? Навошта чалавеку з чарцямі знацца? Не разумею я цябе, Ганна, ты ж не дурная баба». «Затое ты дурны, дурань, усе вы мужыкі дурні, акрамя аднаго, Нікіфара, і той дурань таксама. Бо ж закахаўся ў гэтую пінду жыдоўскую. Вы толькі гэтым месцам жывяце, і дзе ў вас розум? Таму і нічога вам не патрэбнае, вам толькі мёд ды бабу падавай. Чэрці, ведаеш, якія карысныя? Яны мне ўсё рабілі, і схадзіць куды, вескі прынесці, і падгадзіць каму, ступіцу з кола зняць, каня ці карову сапсаваць. Яны на любую шкоду гараздыя, і не толькі». «А калі чалавек крыжом святым захінуты, і павозка яго папом блаславлёная, тады што? І наконт вестак, ці ж можна чарцям верыць? Яны ж хлусы па сваёй прыродзе, і ўсё роўна гэта брыдка. Кажуць, святыя людзі і так дарам празарлівасці валодаюць. Яны ўсё бачуць і ведаюць, і на адлегласці таксама, і чытаюць у думках, і ў сэрцах чалавечых. І Бог дазваляе. Вось бы так магчы!» У голасе Васіля пачуўся водгук зайздрасці. «Без ніякіх чарцей! Бачу я тых чарцей, ведаеш што? Калі перапіў, піў я тыдзень ці болей, і напрыканцы чэрці пачалі вакол мяне скочыць. Гэткія брыдкія, страшныя, чорныя, як сажа. Мяне ледзь знаёмы поп адхадзіў. Выхадзіў». Васіль паправіўся. «Адхадзіў цябе поп, пэўна, кандзелам па башке дурной». Ганна фыркнула. «От жа ж чорта выклікаю, балотніка. Зараз пабачыш, якія яны насамрэч. Твае праваслаўныя чэрці табе анёламі здадуцца. Зараз!» Яна прысела і пачала нешта шаптаць. «Стой, стой, не трэба, я табе веру, Ганна, веру, як самому в сабе. Не аклікай ты ні лесуноў, ні балотнікаў. Стаміўся па лясах блукаць, кажучы. Хлеба хачу, малака. Абрыдла мне грыбамі ягадамі сілкавацца. Я ўжо і штаны магу не апранаць. Ліецца ўсё і так на парамкі». З гэтымі яго словамі Міхась сагнуўся да зямлі, душачыся ад хохату. Агапіў галаву рукамі і пачаў качацца. Летыцыя з спачуваннем глядзела ў бок лесу, адкуль даносілася размова. «А можа паклікаць іх?» – прашаптала яна. «Хлеб у нас ёсць, і пірагі, і курыца ёсць смажаная. Я ўзяла, хай пад'ядуць». «Хай іх чэрці пад'ядуць, балотныя!» Смрочна вымыў Міхась, адсмяяўшыся ў рукаў. «Мне не курыцы той шкада, я б яе ім кінуў у кусты, дзе яны сядзяць. Хай Ганна думае, што яе чэрці прынеслі. Васіль, што Бог паслаў. Мне бачыць іх млосна і справу з імі мець ізноў». «Міхась, а можа паклічым? І праўда, шкада іх, Васіля. Ты ж чуеш, ён зусім не благі. Толькі Ганна баіцца, яна яго зачаравала». «Страшная баба!» Міхась пагрозна усміхнуўся. Але ж пакуль яны вагаліся, размова прыняла зусім нечаканы паварот. «Ты, Ганна, як хочаш, хочаш, у лесе заставайся, грыбамі ды ягадамі сілкуйся і чарцям маліся. А я на Полацк падамся,
Пайду, кинуся у ноги в монастыри. Мене примуть, я ж були поп. Адмалю, адпрацую. До Бога душа моя просится. Надоело у лесі. Не буду я болі з тобою подяться. Сама ніяк розбирайся. Тільки ведай, що Нікіфор тепер криш прийняв. І верний Вітов того слуга. І он на своїх землях костьоли будує. І усі поганці його криші пооддівали. А за почитання кам'яньову пню он строго запитве. І усі кам'яні у новоколлі на костьоли пайшли. Навіть древо на дрови позрубав. Так само, як і Михась. Лояльність демонструє. Верність новим порядкам. А коли у Московію надумаєш, то там таких, як ти, у зрубах палять. Зложить звярвіння хатинку без криші, ні пораку туди внутр, до слупа прив'яжуть і запалять. І Люба кричає, яни бабок шаптух дуже не жалують. Гэта не тут, там усе строго і не дихні. А ти чогось бьох? Поцікавилася Ганна. Я? Бяда вийшла, запів, гроші згубив, великі. Да хто мені повірить, сказали б покрав. І жуцо б мене у яму закопали, покуль би мене хто не викупив. А кому я не барака потребна, тому і пойду у Полоцк. Я на хоть і православної віри, однак більш чоловічна. Кинуся в ноги, поплачу. Криш один застався, сребний. Я його віддам, собі з палочки зв'яжу. Я на мене примуть, я там уже був. А зайшов чому? Т'яна не такі добрі, як ти міркував. Тому що без попутав проклятий. Запів я і знов, а потім кермаш і ти мене зустріла. А за твої гроші я лічу на радзіму вернуться, з товгами розлічиться. Ці я ще куди, ось усе. Я ще куди, де тебе не ведають? Ну і жовк. Ганна розсміялася громко, так що шишки посипалися. Ладно, пойду з тобою Полоцк, за наукою православний. А усе ж мені з лісунами справи мець. Чула я, що єсть істоти і повишеї. Тільки для гэтага книги треба я чула. Ти я що в церквах да монастирах читають. Одвязі мені до вашого Бога, хочу з ним ближе познайомиться. В голосі Ганни почувся і пафос, і натхнення. «Калі я з чертями такое могу, дек з Богом, то я увесь світ під себе крутіться заставлю». Я усміхнулася. «Я тебе до матушки отведу, до настоятельки. Вона тебе просвятить і все розкаже. А сам я при монастири застануся. Буду грахи адмольвать, а прикла мне все. Міра, спокою душа просить. Пайшли, Ганна, я будем часу марнувать. По дорозі ми до раніцы в прохолоді далеко пройдем. Простыдень у Полоцку будем. Хлеб есть у мене ще, сухары, зберог. А може, у Полоцку ти і справу собі знайдеш. Лекарскую, ті яку я ще, повітухай. Ти тільки про себе усе розказуй, не таїся. Там матушка прозорлівая, вона у самую душу глядіть, усе бачить. З гэтыми словами гласы на поляні стихли, зашепотіло лісті, зашуміла трава, і парочка накірвалася про згущарти дорогу. Михась махнув ему вслед рукой. Хай йдуть з Богом. Добре, що я гэтага небараку не забив тады, на кол не посадив. Усе ж нешта ёсць у ім чалавечае. Душа хоць і занедбаная, як яго галава, уся ў рэп'е. Ды глядзі ты, і Ганну манастыр звёў, я б так не змог, шчыра кажучы. Але ж кожнаму сляпцу свой павадыр. Каго Бог пашле, а ў Полоцку мяне цяпер свае людзі ёсць. Вітаўт там уладу памяняў, намеснік там новы, літовец, не русін. Я папрашу, прыглядваць за імі будуць. Пайшлі ў хату, каханая. Там нешта про курицу казала, дык я прогладаўся, пакуль слухаў. Ён прагарнуў яе, пацалаваў шчаку, і яны пайшлі ў дом. Хутка ў хаце не загарэлася вакенца, прывабна ярка. Міхась падцяпліў печ. Васіль спыніўся, быццам ад штуршку якога, абярнуўся і паглядзеў гушчар, развярнуўся і пайшоў даганяць Ганну, якая ішла наперадзе.